Вітаем вас, сябры. Салютик, букетик! Ты на казках-падабайках добрага канала. І ми зараз, зусім хутка працягнем чытаць казку. Я просто не могла дачакацца. Почакай, Чучи, ты ж хотела намаляваць пані чаротную. І намалявала. Намалявала? Вон моя картинка висит. Ну, вон. Это? Так. О, чудоўна, малайчына. Дякую, я старалася. Мне падабаецца, а вам, сябры? Я хотела, каб усе ўбачылі. І таксама намалявалі і даслалі нам па адным з адрасоў. Яны проста ёсць пад нашым відэо. І тут у мяне пані чаротная хаваецца пад карчом пасля таго, як яна ўратавалася ад злога хлопчыка. Ну так, гэта зразумела. Цудоўна, малайчына. Гэта здарылася па дарозе ў Палангу, куды яна несла лест да сваёй цётыхны. Вось ты нагадала, над чым мы спыніліся мінулы раз. Ну што, пачынаем? Ну, вядома, мы ўсе чакаем. Казка беларускай пісьменніцы Алены Масла, як пані чаротная на госці ў Палангу бегала. Малюнкі цудоўнай мастачкі Марысі Лось. Казачная гісторыя жыцця дапытлівай рапухі-вандроўніцы расказана ёй сваім унукам і праўнукам лясажалкі. Слухайте. Добра напалоханая, сядзела я пад карчом і баялася нос вытаркнуць на вуліцу, апавядала бабця. Невясёлыя думкі роіліся ў маёй галаве, калі пачула я ледзь улоўнае трымценне ў паветры. Ой, а хто гэта быў? Так трымціць, калі лётаюць стракозы. Страказа. Так, я пачала асцярожненька выторквацца з-пад карча і рыхтавацца скочыць за сваёй здабычай, толькі ўжо рот разявіла і павярнулася ў бок, адкуль чулася трымценне, як раптам... Я хочу за страказу пачытаць. Калі ласка. Добрый дзень, прывіталася страказа і тут жа запыталася: а хто ты? Я пракаўтнула сліну і, падобна на тое, і язык, бо першых некалькі імгненняў прамовіць нічога не магла. Проста ў мяне перад носам застыла ў паветры страказа, ды такая прыгожая, грудкі і брушка ярка-зялёныя, вочы вялікія. Ты хто? Настойліва паўтарылася пытанне. Я чаротная рапуха, нарэшце прарэзаўся ў мяне галасок, і я хацела цябе з'есці. Ой, а можна абысціся без ахвяраў, абурылася страказа. Ці не ты гэта нядаўна ўцякала ад хлопчыка са слоікам? Я бачыла і спачувала табе, а ты толькі ўратавалася, а мяне з'есці гатовая. Мне стала сорамна, што праўда, то праўда, завядзёнка такая. Рапухі ядуць стракоз, але гэта, што трымцела ў паветры, аказваецца, спачувала мне. Ну, прабач, вінавата прамовіла я. Я зусім не хачу быць, як той хлопчык са слоікам. Будзем знаёмы. Як цябе завуць? Дазорца Уладар, дакладней Уладарка, бо я дзяўчынка, з гонарам адказала страказа. Дазорца Уладар – адна з самых вялікіх і прыгожых стракоз, што жывуць у зоне вялікіх азёр Беларусі. Здольныя адлятаць на значныя адлегласці, вельмі шкодзяць ім забруджанне вадаёмаў. Шкодзяць? Трэба ж старацца не забруджваць нічога, каб усяму жывому жылося добра і вольна. Так, Чучы, я з табой цалкам згодны. Як, спадзяюся, і нашы гледачы. Праўда, сябры? Ну вось і добра. Давай, чытаем далей. Добра. Я зноў за страказу, а ты за рапуху. Добра. Страказа сказала: я нарадзілася зусім нядаўна, але ўжо ўмею арыентавацца ў прасторы, сачыць з вышыні за тым, што адбываецца. Адным словам, несці дазор. І я паспрыяю табе, адвяду да ціхай лясной рачулкі. Яна якраз цячэ ў патрэбным табе кірунку. Я ахвотна пагадзілася на прапанову. Закінула за плечы ванзэлак з гасцінцамі, які несла да цётачкі ў Палангу, і подбегам пакіравала за хуткакрылай дазорцай Уладаркай. Вось так,
Дзякуючы сваёй ветлівасці, наша рапуха-падарожніца мела цяпер неацэнны скарб, сябра, які дапамагае. Вельмі важна мець сябра, мае даражэнькія, задумліва прамовіла бабця, працягваючы расказваць сваю неверагодную гісторыю маладым рапухам, што сабраліся вакол яе і з цікаўнасцю слухалі. А страказа лунала ў паветры і пільна глядзела наўкол. О, хутка я пабачыла рачулку, пра якую казала дазорца ўладарка. Карэнне лясных дрэў навісала над яе берагамі, а на мелкаводдзі было відаць дно. Павольная плынь, таму што тут дно глеістае, сказала, нібы патлумачыла дазорца. Да змяркання ёсць яшчэ час, адпачні, а пасля па цячэнні рэчкі пакіруеш куды табе трэба. Шчаслівай дарогі і кланяйся мору! Страказа яшчэ крыху пакружыла і паляцела па сваіх справах. Я крумкала словы падзякі і махала ёю след, пакуль бачыла. Пасля прыстроілася пад вялікім зялёным лістом і стала аглядацца наўкол. Непадалёк, проста на вадзе стаяла хатка. Падмурак яе выторкваўся з вады. Дах, крыты рыбінай луской, блішчэў на сонцы. Мноства вокнаў і прычыненыя дзверы нібы казалі, што жыве ў хатцы гасцінны гаспадар. Цікава, хто? Не прыспешвай, чычы, зараз даведаемся. Я скокнула ў ваду, падплыла да доміка і тузанула за вяроўку, на якой быў замацаваны званочак. Заходзьце, калі ласка, прамовіў голас аднекуль з-пад вады. На стале абед, падсілкуйцеся, пасля адпачывайце на пярыне, прапанаваў нябачны. Мне што і казаць было дзіўна, што гасцінны гаспадар не паказваецца. Але ж я не ела ад той пары, як з дому выправілася. Таму, недоўга раздумваючы, скокнула ў хатку і накінулася на ежу. Настроена тут было, як у маёй мамкі для гасцей. Усяго. Ага, хлеб з каранёў трыснягу, салата з аеру, аер засушаны ў цукры, смаўжы смажаныя і салёныя, смакота. Смаўжы, для жабкі мусіце смачна, а для мяне па праўдзе не. Даражэнькая моя, у кожнага свае густы. Можа, камусьці твае улюбёныя бананы не даспадобы. Чаго не можа быць? Усякае бывае. Ну, паверь мне, давай працягваем чытаць. Калі ж я адвалілася ад стала, брушка маё было тугое, як барабан. Дзякуй, прамовіла я гучна. Рады дагадзіць госці, адгукнуўся голас. Я шчыра усцешаны вашым візітам. Азадачаная тым, што гаспадар хаткі не паказваецца, я разок другі прайшлася па пакоі, зазірнула пад лаўкі, шафы, пад канапку. Нікога. Выглянула ў сенцы і там пабачыла лесвічкі, якія вядуць у склеп. І я полезла ўніз. Чакайце, што вы робіце? Пачуўся ўзрушаны голас. Вяртайцеся назад, не крыўдуйце мяне. Я не мела права пярэчыць. І так па ўсім, відаць, цікаўнасць мая падалася гаспадару бесцырымоннасцю. Толькі я развярнулася, каб вярнуцца ў хатку, як праменьчык святла, упаўшы зверху, высвеціў таго, хто размаўляў са мной. Невялікага жука у бліскучым чырванавата-жоўтым панцы. Вось хто гэта быў, гасцінны і добразычлівы жук. Праўда, ён чамусьці адхіснуўся ад святла і прыкрыўся лапкамі. Ах, цяпер і вы ведаеце, якія непрыгожыя. Па праўдзе, ад такой заяўкі я знямела, бо якраз у думках паспела адзначыць, што жук надзвычай сімпатычны. Таму я абурана запытала: прабачце, але хто вам сказаў такую лухту? Мае найлепшыя сябры, гладыш жоўты і плывунец шырачэнны. Алесь, а хто гэта такія? А зараз пазнаёмімся. Гладыш жоўты – рэдкі малавывучаны від.
Жыве ў стаячых вадаёмах, пераважна з пясчаным дном, часцей у старыцах рэк і сажалак. Плавунец шырачэнны – рэдкі від, колькасць якога скарачаецца. Месца пражывання – буйныя стаячыя вадаёмы. Гэта таксама жукі. Дзякуй за тлумачэнне. Калі ласка, нема за што. Чытай далей, бо цікава. Ага. Гасцінны гаспадар хаткі тым часам працягваў. Яны жывуць тут недалёка, у чыстым возеры з пясчаным дном. Калісьці я таксама марыў перабрацца туды, але, відаць, лёс мой такі, хавацца ў глеі. Мне стала надзвычай цікава, што гэта за сябры такія. Ага. Пераконваюць таварыша ў тым, чаго няма. Добры сябра абавязкова знойдзе ў табе нешта найлепшае, найпрыгажэйшае. Так, сапраўдны сябр такі. І будзе падтрымліваць у цяжкія хвіліны, а не таптаць у глебе. Ого. Ну, чытаем далей. Дык вось, я глядзела на гаспадара гасціннай хаткі, а ён, не паверыце, сядзеў і плакаў. Няшчасны. Гэтага я вытрываць не магла і сказала рашуча: годзе слёзы ліць, кума. Можа, вы паднімецеся наверх і распавядзяце мне пра ўсё па парадку. Усё адно я ўжо вас пабачыла. Жучку падаліся слушнымі гэтыя словы. І па лесвічках ён выбраўся ў пакой. Заварыў зёлкі, разліў па кубачках, дастаў цукаты з пялёсткаў жоўтых водарасцей, каб чай піць, і пачаў свой расказ. Завуся я глейнік невядомы, таму што заўсёды хаваюся. Глейнік невядомы, атрад цвердакрылыя, сямейства плавунцы. Малавядомы від з вельмі абмежаваным арэалам. Жыве ў лясных рэках і на ручаях з павольным цячэннем і глеістым дном. Але па натуры я не самотнік. Гаварыў глейнік. Мне вельмі хацелася б жыць у празрыстых рачных ці азёрных водах. Я люблю гасцей, люблю кампанію. Вось і вы мяне сёння парадавалі. Не трэба вам толькі было мяне бачыць. Цяпер вам не захочацца наведаць мяне зноў. Тут ужо я не на жартачкі раззлавалася і запытала: чым гэта глейнік так угнявіў сваіх сяброў гладыша і плывунца, калі яны цвердзяць, што ён непрыгожы? Што вы, замахаў лапкамі глейнік. Я ім толькі дапамагаў. Мы сябравалі ўтрох, нават хатку гэтую калісьці пачыналі будаваць разам. Азярцо, пра якое нам усім марылася, першым знайшоў гладыш і паклікаў за сабой плывунца. А мне яны наказалі заставацца тут. А чаму гэта? Сказалі, што на тым возеры я не прыжывуся з-за знешняга выгляду. А самі такія добрыя, што наведваюць мяне. Я іх чакаю. На госці заўсёды выстройваю адмысловыя пачастункі, цеплю лазню, вару кісель з ягад. Я слухала сумны расказ глейніка, і мяне ажно распірала. Якім жа сляпым трэба быць, каб не разумець, што так званыя сябры проста падманваюць. Вось, так і ёсць. Вады ім ці пяску ў чыстым возеры шкада, што не ўзялі з сабой таварыша. Ага, або баяцца, што шчырага і добрага глейніка азёрная грамада палюбіць больш, чым іх. Люстэрка ёсць у хаце? Урэшце спытала я строгім голасам. Там, на дверцах шафы са зваротнага боку для гасцей. Нясмела абазваўся глейнік. Я рашуча адчыніла шафу і падвяла гаспадара гасціннай хаткі да люстэрка. Глядзіце уважліва, сказала я. Якая шыкоўная аблямоўка. Якія крапінкі на надкрыллі, а вусы, да вы проста шляп. Глейнік з-пад ілба разглядаў сваё адлюстраванне, але заўвага пра шляхціца яму вельмі спадабалася. Ён шырока усміхнуўся першы раз за ўсю сустрэчу і ціха сказаў: «Дзякуй вам, моя даражэнькая госця. Цяпер я маю гонар быць вашым знаёмым. А яшчэ ў мяне з'яўляецца рашучасць не сядзець увесь час у глеі,
Жыць у хатцы наверсе. О, вось гэта правільна, узрадавалася я. На зваротным шляху наведаюся і праверу, ці трымаеце слова. Тым часам Сонейка закацілася за лес, і мне трэба было выбірацца ў дарогу да цётухны у Палангу. Недалёка я адбегла ад дому, а наперадзе быў яшчэ доўгі шлях. Хе-хе-хе, ну вось, я так спадзявалася, Алесь, што ты забудзешся і хоць сёння не спыніш чытанне так хутка, ды яшчэ на самым цікавым. Ну і нічога не хутка, звычайна, проста заўсёды так бывае, калі вельмі цікава. І цікава, з кім яшчэ сустрэнецца наша смелая жабка па дарозе. Абавязкова даведаемся ў наступны раз. Сябры, ні завошта не прапусціце працяг казкі. А для гэтага подписывайтесь на наш канал. І ставьте падабайкі для нашай чычы. Так, памятаеце, падабайкі, падаба. Цудоўная наша спявачка, правда? Я такая. І наш Алесь таксама цудоўны, правда? Так, пішыце нам, дасылайце малюнкі. Да пабачэння. Да новай сустрэчы!